Кніга выхаду, раздзел 36. Такім чынам, Бесалеэль і Агаліяб і кожны мудры мужчына, якім Господ даў мудрасць і розум, каб умелі працаваць па-майстэрску, выканалі ўсё, што патрэбна на ўжыванне ў святыні, што загадаў Господ. І паклікаў Маісей Бесалеэля і Агаліяба і кожнага умела чалавека, якому Господ даў мудрасць. І ўсе, хто добраахвотна аддаўся выкананню працы, атрымалі ад яго ўсе дары, якія прынеслі сыны Ізраіля на выкананне працы да служэння ў святыні. А тыя штодзень раніцай прыносілі яму новыя дары. Тады сабраліся ўсе мудрыя рамеснікі, кожны ў сваім рамястве за святыні, і сказалі Маісею: народ больш прыносіць, чым патрэбна для справы, якую Господ загадаў выканаць. Таму Маісей загадаў абвясціць у лагеры голасам вестуна: хай ані мужчына, ані жанчына не прыносяць болей на ўсякую працу для святыні. І такім чынам спынілася прынясенне дароў, бо прынесенага хапала і было аж занадта. І мудрыя сэрцам паміж майстароў скініі зрабілі 10 палотнаў скручанага весону, з гіяцынту, з пурпуру, з чырвані, з херубінамі, вытканымі стракатай работаю. У даўжыню 28 локцяў, а ў шырыню 4 локці. Усе палотны былі аднаго памеру. І злучыў ён 5 палотнаў адно з адным, і другіх 5 палотнаў злучыў паміж сабою. Зрабіў і петлі гіяцынтавыя, на крае аднаго палатна, на крае злучэння, такім жа чынам, на крае другога палатна у другім злучэнні. 50 петляў зрабіў для абодвух палотнаў, каб петлі прыходзіліся адна насупраць адной і злучаліся між сабою. Тады і 50 залатых аплікаў зрабіў ён, якія звязалі петлі палотнаў, і скінія зрабілася аднім цэлым. Зрабіў і 11 пакрыццяў з казінай поўсці на палатку над скініяй. У даўжыню адно пакрыццё мела 30 локцяў, а ў шырыню 4 локці. Усе пакрыцці былі аднолькавага памеру. Ён злучыў паміж сабою 5 пакрыццяў асобна, а 6 другіх асобна. І зрабіў ён 50 петляў на краі злучэння апошняга пакрыцця і 50 петляў па краі злучэння другога пакрыцця, каб яны злучаліся паміж сабою. І зрабіў ён 50 медніх аплікаў, якімі звязвалася палатка, каб быць адзінай. Зрабіў і пакрыццё на палатку з барановых шкур, пафарбаваных у чырвоны колер, і другое пакрыццё верхняе сініх шкур. Зрабіў і дошкі для скініі, што стаяць з дрэва акацыі. Даўжыня адной дошкі была 10 локцяў, а шырыня мела 1,5 локця. Кожная дошка мела 2 шыпы, каб злучацца адна з адною. Так ён зрабіў на ўсіх дошках скініі. З іх было 20 дошак для паўднёвага боку, што глядзіць на поўдзень, і 40 срэбраных падножаў. Пад кожную дошку 2 падножы размяшчаліся на 2 шыпах. Таксама для другога боку скініі, які глядзіць на поўнач, зрабіў 20 дошак, і для іх 40 падножаў срэбраных, 2 падножжы пад кожную дошку. А для заходняга боку, гэта значыць для той часткі скініі, што глядзіць на мора, ён зрабіў 6 дошак і 2 другія для кожнага вугла, знізу да верху скініі ззаду. Яны былі падвоеныя, злучаныя ў адно цэлае знізу да верху. Так зрабіў ён 2 дошкі на абодвух вуглах, каб усяго было 8 дошак і каб яны мелі 16 падножаў срэбраных. Гэта значыць па 2 падножы пад кожную дошку. Зрабіў і 5 жэрдак з дрэва акацыі для завязвання дошак, 5 для аднаго боку скініі і 5 другіх. Для другога боку скініі і акрамя іх 5 другіх жэрдак для заходняга боку скініі, насупраць злучэння мора. І зрабіў ён сярэднюю жрэтку, якая праходзіла праз сярэдзіну дошак, ад аднаго краю аж да другога. А самі дошкі пакрыў золатам, і ён зрабіў залатымі іх кольцы, у якія маглі быць прасунуты жэрдкі.
і самі іх пакрыў залатымі пласцінамі. Зрабіў таксама пакрывала з гіяцынту і пурпуру, з чырвані і кручанага весону стракатай работы, з херубінамі вытканымі. І зрабіў ён заслону на 4 слупы з дрэва акацыі, якія за плейкамі іх пакрыў золатам, і 4 падножы, адлітыя са срэбра. Зрабіў таксама заслону на ўваходзе ў скінію з гіяцынту і пурпуру, з чырвані і кручанага весону залататканай работы, і 5 слупоў з іх аплікамі. І пакрыў ён золатам вяршыні і кольцы іх, а падножы іх зрабіў з медзі.